Хвала Христу. З Євангелія ад Яна. Езус сказаў Нікадэму: «Ніхто не ўзышоў на неба, акрамя таго, хто з неба зышоў, Сын чалавечы. Як Маісей узняў змея ў пустыні, так павінен быць узняты Сын чалавечы, каб кожны, хто верыць у Яго, меў жыццё вечнае. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго». Сёння Касцёл адзначае свята ўзвышэння Святога Крыжа, і рэдкі выпадак, калі чытанні ў нядзелю бяруцца менавіта з матыва свята. І цікава, вось гэтая размова нашага Господа з Нікадэмам, з фарысеем, але гэта, канешне, прагрэсіўны чалавек. І падчас этой размовы Христос прадказвае сваю смерць крыжовую, параўноўваючы да гэтага эпізода на пустыні, які здарыўся з Маісеем і народам. Цікава, што гэтае параўнанне, канешне, яно ёсць нейкае падабенства, логіка, і адначасна, як жа ж яно рознае, гэтае параўнанне. Што там адбылося на пустыні? Ізраільскі народ пачынае наракаць. Ужо цікавы момант, што грэх наракання – это сур'ёзны грэх. Грэх, который нішчыць сэрца чалавека. Я калі хадзіў у турму, то і таксама не толькі ў турме, але і ўжо людзі на свабодзе. Вось я бачыў, як людзі, которые так шмат у бядзе жывуць, як яны лёгка вяліся на нараканне. І гэта была страшная рэч. Хіба што некалі Глен Ренувен так пісаў, што няма нічога больш страшнага, чым такі незадаволены хрысціянін, который ўвесь час бурчыць, увесь час нечым незадаволены. Увесь час яму нешта не так. І, канешне, ў нашых катэгорыях это не страшны грэх. Ёсць намнога страшнейшыя, але гэта грэх, который у сэрца б'е, нішчыць усё ж жывое. І вось ізраільскі народ, а яму было чаго наракаць. Вядома, пустыня, выпрабаванні гэтыя, мы ўсе ведаем, павінны ведаць гэтыя гісторыі з пустыні. І яны пачынаюць наракаць на Бога і Маісея. І Бог пасылае на іх выпрабаванне, пасылае змеяў ядавітых, людзі пачынаюць гінуць. І пасля народ каецца, кажа: «Господи, ратуй, мы зграшылі перад Табой». І Бог кажа Маісею: «Зрабі меднага змея, і кожны, хто паглядзіць на яго, той будзе ўратаваны». Сказаў бы, з аднаго боку, прыгожая гісторыя, з іншага боку, уражвае такі рэлігійны прымітывізм. Паглядзець на змея, і ўсе беды на этом сканчваюцца. Нават няма мовы пра тое, што трэба памаліцца, трэба неяк там унутрана наставіць сябе, напрыклад, папасціцца, яшчэ нешта падумаць. Нічого такога няма, проста паглядзець на змея, і ўся праблема рашаецца. Цікава вобраз. Канешне, Господь ведае свой народ, і Ён не абы каму, а свайму народу дае такі ратунак. І мы па сённяшні дзень любім на такія рэчы клюваць. Па сённяшні дзень для многіх людзей жыццё рэлігійнае – гэта проста такі, сказаў бы, у нейкім сэнсе нават жывёльны прымітывізм. Многія людзі чакаюць, што ўсе праблемы рашацца, калі ты крыжык у канцы канцоў насіць пачнеш, альбо свечачку паставіш правільна туды, куды трэба, альбо яшчэ часам людзі, нават без сарказма это кажу, але розныя праблемы, і надо нейкая малітва на канкрэтны від хваробы. Малітву дайце ад тэмпературы, ад грыжы, ад іспуга, ад рожы, ад яшчэ чаго-небудзь, да. І это такі від паганства. І гэта проста прачытаць, глянуць, выліць, некуды ўставіць нешта, і ўсё павінна рашыцца.
И вот этот вот образ медного змея на пустыне. Такая примитивная форма культа, сказал бы нават по характеру вельмі падобная на паганская. І нічога дзіўнага, што пасля у старым запавеце мы пачуем, што гэты культ змея, вось ён астанецца, што з ім нават прыйдзецца змагацца з гэтым культам змея, што людзі будуць пакланяцца вот такому змею. І Христос, дзіўна, што ён параўноўвае сябе вось для гэтага эпізода, але параўноўвае, паглядзіце, як зусім па-іншаму. Пан Езус кажа, павінен быць узняты Сын чалавечы, і кожны, хто верыць у яго, будзе мець жыццё вечнае. І Гасподзь паўтарае гэтую фразу 2 разы. Кожны, хто верыць у яго, будзе мець жыццё вечнае. І я завіс над гэтым тэкстам. І раю нават вам гэта зрабіць. Што значыць верыць у Сына чалавечага, верыць настолькі, што ў выніку будзеш мець жыццё вечнае? Вот паразважайце, можа у вас іншыя нейкія схемы там пройдуць, чым у мяне. Я зразумеў, аж здзівіўся, насколькі сур'ёзная гэтая фраза і адначасна, наколькі яна павярхоўна вот так вот выглядае прымітыўнай. Бо Христос кажа, што ў Царства Божие трэба ўвайсці вузкай брамай, трэба пазмагацца. Далёка не ўсе ўваходзяць у Царства Божие. Увогуле, пасыл евангельскі – гэта сур'ёзны радыкалізм. І тут раптам мы чуем, што трэба ўсяго толькі верыць і ўсё. І многія людзі вот так вот жывуць, яны так думаюць, што да, вот галоўнае верыць, вот верыш у Бога, да, веру. І ўсё. І здаецца, што ўсё на этом рашаецца. І адназначна, што не ідзе гаворка пра такую прымітыўную веру. Адназначна, што не пра гэта гаворка. У апостала Якуба, у пасланні Якуба, ёсць это адны з маіх любімых словаў. Напісана: верыш, што Бог адзін, вот як людзі многія, там галоўнае верыць, што Бог адзін. Да, вот без розніцы, там католікі, праваслаўныя, галоўнае, што Бог адзін. Мне часта хочацца сказаць: і што? 1, ён 3, 5, 10, табе якая розніца, калі цябе нічога з ім не яднае. І вот апостол Якуб піша: верыш, што Бог адзін, добра робіш. Але і бесы, дэманы, таксама вераць і дрыжаць. І вот толькі ўдумайцеся. Дэманы вераць у Бога, яны веруючыя. Калі вот так вот, да, вот разумець, як часта мы это ўспрымаем. Яны веруючыя. Таму гэтая вера, даруйце, канешне, за такое акрэсленне, вот проста верыць, што Бог ёсць, это дэманічная вера. Бо дэманы таксама так вераць. І нічога іх з Богом не яднае. Канешне ж, не пра такую веру ідзе гаворка. Другі эпізод, які мне намаляваўся, вот як часта людзі кажуць там веру, часам веру, што Бог мне ва ўсім памагае. Я бачу ягоную руку, я бачу, як Бог са мною. І да, недзе ўсур'ёз трэба ўспрымаць такія заявачкі, а часам гэта даволі такі выпадковы збег акалічнасцяў. Просто это пустыя словы, вот Бог мне дапамагае. Альбо часам людзі гавораць, што вот, трэба, я веру, што Бог рашыць усе мае праблемы. Такая рэлігійная, пазітыўная псіхалогія. Думай пра ўсё добрае, і яно споўніцца. Для таго, каб это спаўнялася, трэба мець нейкія асновы. Вот што значыць верыць, што ўсё будзе добра? Вот людзі кажуць, галоўнае, ўсё будзе добра, вот я веру, Бог са мной, там, да, ўсё будзе добра. І людзі жывуць, як хочацца ім, з Богом нічога супольнага не маюць, і раптам будзе гучыць тая фраза: я веру, што ўсё будзе добра, Бог са мной і так далей. На якой аснове я магу вот такое сцвярджаць? Разумееце, калі ў мяне ёсць блізкі чалавек, і я веру, што ён мне дапаможа, толькі таму, што ў нас адносіны з ім, я яго ведаю. Калі ёсць нейкі там, хоць нават круцейшы дзядзька, багацейшы, хоць дырэктар прыватнай клінікі, а я там хворы, а гэты дзядзька недзе там у Гродно ці ў Брэсце, нейкі дзядзя Ваня, назовём яго так, я буду сядзець, вот верыць, што дзядзя Ваня мне паможаць, бо ён там круты.
а мяне з ім нічога не яднае з гэтым дзядзем Ванем. І што? Вот што мне з такой веры, да? На якіх асновах такая вера грунтуецца? Многія людзі так вот, наіўна вераць, да, што Бог з імі, Бог ім памагае, і не маюць з ім абсалютна нічога супольнага. І я думаю, што, канешне ж, не пра такую веру ідзе гаворка. Это не такое вось наіўнае, пустое, пазітыўнае мышленне. Это не пра гэта. І так, падыходжу да высновы, да, вот это мае разважанні, што значыць верыць у Сына Чалавечага. Для мяне это першы пункт сур'ёзна, гэта успрымаць Сына Чалавечага, Сына Божага цэласна, не эпізодамі, цэласна. Калі я ў яго веру, я адначасна павінен верыць у тое, што ён прапаведвае. Для мяне павінна быць гэта важным. Некалі Льюіс пісаў такія, пісьменнік ангельскі, пісаў такія знакамітыя словы, казаў: «Не кажыце, што Езус Христос вялікі чалавек, таму што, калі вы не верыце ў тое, што ён Бог, а ён же ж назваў сябе Богом, значыць, ён проста шарлатан, который абдурыў увесь свет». І ў Льюіса логіка была такая: калі вы называеце яго вялікім чалавекам, то таксама павінны паверыць ва ўсё тое, што гэты вялікі чалавек казаў. І для мяне вот тут вот праяўляецца вера. Мне цяжка ўявіць, што можна ўсур'ёз верыць у Езуса Хрыста і плюнуць на яго слова, альбо проста быць да гэтага абыякавым. Мне цяжка ўявіць, што такая вера магчыма. Я это называю цэласна. Ты альбо верыш яму, усяму, што ён вот робіць, нясе, прапаведваў 3 гады, окей, ты пачынаеш таму верыць. Альбо ты верыш усяму, што з ім звязана, альбо цяжка это назваць верай. Вот это вот першы пункт, што значыць верыць у Езуса Хрыста, у Божага Сына, Сына Чалавечага. А другі пункт, я яго так называю, такі тэрмін, трошку сам яго ўводжу, гэта навучыцца фокусировать свой позірк на Христе. У нейкай ступені не адварочваць свайго погляду з яго, то есть увесь час як бы углядацца ў яго. Што гэта азначае? Паглядзіце, што многія беды, которые мы як людзі перажываем, найчасцей нам цяжка перажываць іх, таму што ў выніку мы адны. І у нас няма ніякай помачы, няма на каго спадзявацца і няма падтрымкі. І вот это вот самае страшнае з усімі нашымі бедамі. Альбо калі мы разумеем, што людзі ўжо не дапамогуць, і ў выніку ты ўсё адно адзін апынуўся. І вот это вот самае страшнае. Намнога прасцей, калі ты памятаеш, што Гасподь з табой. Без розніцы, што ты перажываеш. У плане палітычным, грамадскім, асабістым жыцці, без розніцы. Калі ты ўвесь час трымаеш у галаве, у думках вось гэтую ідэю, што Бог са мной, Бог мяне не пакінуў, да, тады намнога прасцей. Вот эта вот думка, такая свядомасць, што ён са мной у любыя эпізоды жыцця майго, таму што мы з ім не чужыя, мы знаёмыя, я яму сапраўды веру. Для такой веры трэба мець асновы нейкія, да, я веру яго слову. Вот. І як бы не забыцца пра тое, да, вот это нагадваць сабе, каб не адварочваць свой позірк ад яго. У нейкай ступені класны вобраз, як Пётр ідзе па вадзе. І Пётр здольны ісці па вадзе роўна да таго моманту, пакуль ён глядзіць на Хрыста. Як толькі ўключылася яго логіка, ён ацаніў усё, што адбываецца, ён усвядоміў, Пётр пачынае тануць, таму што ён адвярнуў свой позірк ад Хрыста. Можа, это выглядае трошку тэарэтычна для многіх з вас, што кажу, но на простой гісторыі вам пакажу. Недаўна мне прыйшлося нагадваць самому сабе, вот што значыць не адварочваць свой позірк ад Хрыста. У бліжэйшым часе мяне чакае адна сустрэча з людзьмі. Людзьмі веруючыя, людзі веруючыя, рэлігійная сустрэча. Калі ласка, не думайце, не гадайце, не прабуйце ўгадаць, што это за сустрэча, ўсё адно вам не атрымаецца, бо ў мяне шмат розных сустрэчаў. І вось гэтая сустрэча мяне, яна напрагае.
Таму што я ведаю гэтых людзей, з которымі прыйдзецца сустрэцца. Я з імі ўжо быў не адзін раз. И это люди, которые со своими поглядами, философией, там ничего не меняется. Они вот у их свои некие правила, и они по этих правилах живут. И меня вельми напрягае внутренно тое, что мне придется иметь некую стычность с этими людьми. Я б не хотел бы. А вось неяк так приходится. И я заўважыў такую рэч, назіраючы за своим сэрцам, за своими переживаниями, я заўважыў, что як моцна мяне гэта непакоіць. І раптам я зразумеў, што непакоіць па той прычыне, што я разлічваю толькі на сябе і я страціў свой позірк, который павінен фокусироваться на Христе. То есть я стаў думаць пра сябе, які я бедны несчастны, бо у такую гісторыю ўцяпаўся. Я стаў думаць пра гэтых людзей, бо ад іх нечага чакаю, а пра Господа забыўся думаць. І як толькі мне вот вернулась эта думка, фокусировать свой позірк на Христе, я сам себе сказал, это ж не твоя проблема, что гэтыя люди не меняются. Что у них вот такие погляды, они вот свято перакананы этому неких своих схемах. Это ж не твоя проблема. Это не у твоих ресурсах поменять этих людей. Что ты переживаешь? И что ты переживаешь, что ты вот таки бедный, несчастный? Да, ничего страшного не деется. Просто выконай тое задание, которое доверил тебе Господь, и не думай ни про себя, ни про тех людей. Ни на себе, ни на их не трэба глядеть. Просто выконай задание, бо з гэтага, магчыма, нешта добрае выйдзе, і спадзяюся, выйдзе. И як я только сфокусировал вот этот вот позірк на Христа, а не на себе самим, не на людях, а на им. Я перед им выконваю задание, як перед моим Господом и Паном. Мне адразу прыйшоў мир, адразу адышло хваляванне, тому что я у веры вот стал глядеть на Яго. И вот этот вот элемент, он для меня з'яўляецца верой. Не забыться про тое, что ты з ім. И ты маешь основы так сцвярджаць, что, может, не в идеале, конечно, да, не на 100%, але ты маешь основы сцвярджаць, что ён с тобой, ён тебе не пакінуў, и ты ад яго не адрокся. Вот я маю основы сцвярджаць так, и гэта для мяне элемент веры. Ну, вот так вот гляжу на веру. И она, конечно, не павярхоўная. Это не просто глянуть на крыж и все будем збаўленыя. Не. Это сапраўды нешта ўнутранае, глыбокае, и гэтаму трэба вучыцца. Пахвалёны Езус Христос.